Вітаю вас на календары нядзелі 7 чэрвеня. У эфіры тэлеканала Віцебск вялікія нядзельныя навіны, праграма 7 дзён. Чым жыла вобласць на працягу адыходзячага тыдня, раскажуць нашы корэспандэнты і я, Вольга Шмаргун. Тэарэтыкі і практыкі разам. Дэпутаты Палаты прадстаўнікоў Нацыянальнага сходу Рэспублікі Беларусь сустрэліся з кіраўніцтвам і персаналам адкрытага акцыянернага таварыства «Нафтан». Падчас выязнога пасяджэння ў Новаполацку быў разгледжаны праект закона аб прамысловай бяспецы. Дэпутаты выслухалі шэраг прапаноў і заўваг, якія, на думку супрацоўнікаў прадпрыемства, могуць удасканаліць законапраект. Як пры распрацоўцы нарматыўнага дакумента ўлічваюць меркаванне тых, каму далей жыць па гэтым законе, даведаліся наши корэспандэнты. Яшчэ да выязнога пасяджэння дэпутату Новаполацкай акругі Вадзіму Дзевятоўскаму паступілі 15 заўваг і паправак у праект закона аб прамысловай бяспецы. Нафтанаўцы аказаліся неабыякавымі да прыняцця новага нарматыўнага дакумента, таму што іх прадпрыемству у тым ліку у перспектыве выконваць будучы закон. Профільная камісія Палаты прадстаўнікоў у сваю чаргу зацікаўлена выслухаць калектыў з багатым вопытам. Прапановы абяцаюць не пакінуць без увагі. Я отстаиваю интересы в первую очередь Новополоцкого избирательного округа, потому что люди доверили мне, я, конечно, хожу в коллективы, делаю рассылку и спрашиваю, как лучше быть, чтобы с той или иной инициативой, с тем или иным проектом закона, чтобы потом, скажем так, на выходе вышел тот закон, вот, которому были бы рады все. Гэта якраз той выпадак, калі законатворцы прыслухаліся да заўваг прамыслоўцаў. Прапановы работнікаў нафтана і паліміра могуць спрасціць работу. Так, новы законапраект, да прыкладу, прадугледжвае стварэнне на заводзе дадатковых службаў, а гэта непазбежна прывядзе да павелічэння колькасці супрацоўнікаў, што не заўсёды апраўдана. Новапалачане прапануюць знайсці больш рацыянальнае рашэнне. Ёсць у нафтанаўцаў і іншыя папраўкі. Многія з іх чыста тэхнічныя, звязаныя са спецыфікай прадпрыемства. К сожалению, наш завод никогда не может выполнить требования остановиться на ремонт. Мы всегда ремонтируемся по ходу. И поэтому мы вынуждены предлагать иные варианты решения, потому что завод находится в постоянной работе. Нафтан дэпутаты наведваюць не ўпершыню. І такія сустрэчы тэарэтыкаў з практыкамі заўсёды маюць свой вынік. Не выключана, што і на гэты раз некаторыя прапановы, якія прагучалі ад супрацоўнікаў буйнога нафтахімічнага комплексу, будуць адлюстраваныя ў праекце новага закона аб прамысловай бяспецы. Вольга Шмаргун, Леонид Табула, навіны, Новополацк. Месячнік бяспекі, умоў і аховы працы ў арганізацыях аўтатранспартнай галіны стартаваў на Віцебшчыне. У гэты перыяд актывізуюцца рабочыя групы, праводзяцца прафілактычныя мерапрыемствы. Пра тое, як клапоцяцца аб ахове працы ў аўтобусным парку нумар 1 абласнога цэнтра у матэрыяле Александра Камовіча. Парк Витебск Аблаўтатранса налічвае 227 аўтобусаў, працуюць тут 1035 чалавек, і ўсе гэтыя людзі маюць права на сацыяльныя гарантыі, а таксама належныя умовы працы. У аўтобусным парку нумар 1 Витебска для супрацоўнікаў такія умовы забяспечаны. Абсталяваны памяшканні для пераапранання, зоны адпачынку, душавыя кабінкі. Ёсць нават бібліятэка, сауна і більярд. У нас на сегодняшний день есть все необходимое для нормальной работы, начиная от рабочего места, которое обеспечены наши люди, от питания, от где можно помыться и все другие вопросы. Працоўная раніца вадзіцеля пачынаецца з медагляду. Урачы аўтобуснага парка разам з тым пры неабходнасці акажуць першую дапамогу і накіруюць супрацоўнікаў у медыцынскія установы. Что можем, то помогаем в пределах нашей универсальной аптечки. Не так давно у аўтопарку запущены новыя мыйкі. Зараз усю брудную працу за людзей зробяць машыны, а гэта эканоміць сілы і час. Вадзіцель Юрый Сакалоў працуе на гарадскім маршруце. У шчыльным графіку цяжка знайсці вольную хвілінку, але умовамі кіроўца задаволены. В парке столовая, вот я приехал, допустим, у меня сегодня отстойный график. Сейчас вот поставлю автобус ряд и пошел свободно, можно в столовую сходить. В парке там имеется большая раздевалка для слесарей, душ, пожалуйста. У Віцебскай вобласці праводзіцца сістэмная работа па паляпшэнні умоў працы, зніжэнні вытворчага траўматызму. Усё гэта дае вынікі. У вобласці паказчык прафесійнага захворвання самы нізкі ў рэспубліцы на працягу некалькіх гадоў. Паменшыўся і працэнт траўматызму. В период данных мероприятий активизируется работа мобильных групп, в состав которых входят представители органов надзора и контроля, центров гигиены, эпидемиологии, общественного здоровья, питания,
профсоюзов, значит, ГАИ участвует, представитель органов внутренних дел и Государственная инспекция труда. Основная цель проведения таких месячников – это в первую очередь оказание практической помощи организациям и устранение нарушений трудового законодательства и законодательства об охране труда. У перыяд правядзення месячніка праходзяць прафілактычныя мерапрыемствы па забяспечанасці работнікаў сродкамі індывідуальнай аховы, спраўным інвентаром, тэхнікай, абсталяваннем і спецыяльнымі прыстасаваннямі. Александр Камович, Дмітрый Котаў, навіны Віцебск. Прафсаюзы і наймальнікі, якімі павінны быць узаемаадносіны паміж імі, як на практыцы атрымліваецца абараняць правы рабочых і ў той жа час заставацца надзейным памочнікам кіраўніцтва прадпрыемства. Наша здымачная група шукала адказы на гэтыя пытанні ў адкрытым акцыянерным таварыстве «Віцебскі завод «Монолит». Калісьці гэта прадпрыемства налічвала 8 тысяч працаўнікоў, выконвала заказы абарончага комплексу Савецкага Саюза. Аднак з развалам вялікай дзяржавы прыйшло ў заняпад. Зараз «Монолит» зноў распраўляе плечы і выпускае прадукцыю, здольную сур'ёзна канкурыраваць з вядучымі сусветнымі вытворцамі. Кантрольны пакет акцый выкупіла расійская кампанія і цяпер актыўна перааснашчае вытворчасць. Але адным з першых крокаў новага гаспадара была прапанова аб скарачэнні работнікаў. Это было в феврале 2013 года. На тот момент инвестор исполнял обязанности директора. Был подготовлен приказ о сокращении около 100 человек. Конечно, такое решение для нас было шокирующим, потому что, привлекая инвестиции, мы ожидали то, что у нас люди будут дополнительно обеспечены работой и достойной зарплатой. Поэтому я вынуждена была обратиться в облсполком на прием. В принципе, мы тогда стали решать этот вопрос. И вот уже тогда была отмена приказа этого. То есть люди остались работать. У красавіку мінулага года быў прыняты новы калектыўны дагавор. 50% кошту гарачага харчавання аплачвае прадпрыемства, высокая культура вытворчасці. Увогуле, спраў у прафсаюзнага лідара шмат. Нездарма яна прадстаўляла Віцебшчыну на 7-м з'ездзе Федэрацыі прафсаюзаў Беларусі. Ну, в принципе, там вопросы затрагивались. Это если ты пользуешься коллективным договором, значит, какие-то проценты будешь платить. Это постановление об оплате больничных листов. То есть какая-то поддержка людей, потому что молодые люди, которые не отработали 6 месяцев, они получают достаточно. То есть нацию надо было, чтобы здорово. А в принципе люди из-за того, что маленькая зарплата, когда ты находишься на больничном, они просто не идут. На «Моноліце» зараз працуе шмат моладзі. Маладыя сем'і карыстаюцца магчымасцю адправіць з дапамогай прафсаюзнага камітэта дзіця ў аздараўленчы лагер, ды і ўвогуле ведаюць, за дапамогай у правкам можна звярнуцца ў любой сітуацыі. Была ситуация, что мне надо было просто помощь от профсоюза. Оказали помощь. Для дырэктара прадпрыемства Акіфа Гасымова прафсаюзная арганізацыя была нечаканасцю, і адносіны склаліся не адразу. Первые дни, да, у нас были такие напряженные отношения. И у нас очень хороший представитель профсоюзного комитета, она очень активная. Ну, слава богу, вот со временем мы как-то начали общий язык, нашли. И сейчас вот вместе работаем. Вот, я без профсоюза, без совета Валентины Владимировны, в принципе, ничего не делаем. Ну, всегда в диалоге. Тым не менш, і дагэтуль пытанне аптымізацыі колькасці працуючых застаецца вострым. Аднак і адміністрацыя, і прафсаюзы разумеюць, наколькі балюча гэта для чалавека. І таму перш, чым не падоўжыць кантракт, узважваюцца ўсе за і супраць, імкнуцца захаваць высокакваліфікаваныя кадры. Любоў Дзядзюра, Кірыл Кайсберг, навіны Віцебск. Высокакваліфікаваныя кадры цэняць паўсюль, а вось тым, хто не хоча працаваць, прыйдзецца плаціць грошы. На гэтым простым прынцыпе заснаваны дэкрэт прэзідэнта Беларусі нумар 3 аб папярэджанні сацыяльнага ўтрыманства. З моманту яго падпісання прайшлі 2 месяцы. Як складваецца сітуацыя на рынку працы Віцебска, высвятляла Анастасія Навумова.
2 красавіка прэзідэнт Беларусі падпісаў дэкрэт нумар 3. Згодна з яго нормамі, тыя, хто не працуе на працягу 183 дзён у год і не зарэгістраваны на біржы працы, павінны ўнесці плацёж у бюджэт у памеры 20 базавых велічынь. На сённяшні дзень гэта 3 мільёны 600 тысяч беларускіх рублёў. Калі чалавек не можа сам знайсці працу, ён можа звярнуцца ў службу занятасці. Але прыйдзецца набрацца цярпення, бо жадаючых працаўладкавацца нямала. Рынок труда в городе Витебске характеризуется увеличением количества обращений в службу занятости граждан за содействием в трудоустройстве, регистрации в качестве безработных, ну и снижением количества вакансий. Конъюнктура рынка труда у нас трудоизбыточная. И в ближайшее время у нас конкуренция среди безработных усилится. Штодзень на Віцебскай біржы працы рэгіструецца каля 50 беспрацоўных. І многія чакаюць прапановы о працаўладкаванні не один месяц. Як правіла, альбо няма вакансій па спецыяльнасці, альбо не задавальняе зарплата. Сократили, да. Нет работы, нет денег. Ну, плохо. За 2 миллиона это слезы, скажем так. Нигде нельзя устроиться в нашем возрасте. Или уже возраст, или нету стажа работы такой. И сейчас вот перед этими вот 30-летних негде устроиться, а 50 лет это уже кризис. Нормально есть рабочие профессии у меня. Литейщик металла, литейщик пластмассы, гальваник. Слесарем-сыром есть работа. Ну, про творчество я не буду говорить, это бесполезно вообще. Ну и пока вот тишина в эфире. То есть нигде никаких вот вакансий по этой специальности вы не... Пока нету. Но думаю, не будет еще в течение года, так минимум. Прадаўцы, цырульнікі, слесары, лекары, медсёстры, выхавальнікі і інжынеры рознага профілю найбольш запатрабаваныя сёння спецыяльнасці на рынку працы Віцебска. Усяго прапануецца 680 вакансій. У параўнанні з мінулым годам у сувязі з аптымізацыяй прадпрыемстваў дзяржаўнай уласнасці колькасць вакансій паменшылася ўтрая. В основном у нас рынок труда пополняется за счет уволенных по соглашению сторон и длительно не работающие. Но если говорить конкретно, то у нас каждый третий безработный, зарегистрированный в качестве безработных, это как раз уволенные по соглашению сторон, а каждый четвертый длительно не работающий, то есть длительно не работающий более года. Як бачым, ситуация на рынку працы Витебска даволі складаная, але свободные вакансии есть. Анастасія Навумова, Леонид Табола, Навіны Витебск. У суботу, 6 чэрвеня, на Віцебшчыне прайшоў суботнік. Частка сродкаў пералічана на рэстаўрацыю мемарыяльнага комплексу «Прарыў» ва Ўшацкім раёне, на будаўніцтва дома міласэрнасці ў аграгарадку Бычыха Гарадоцкага раёна, а таксама на правядзенне 24-го міжнароднага фестывалю мастацтваў «Славянскі базар» у Віцебску. Астатнія накіраваны на рамонт і рэканструкцыю дзіцячых садкоў, школ і іншых сацыяльных аб'ектаў. Затым, як правялі працоўную суботу жыхары і кіраўніцтва Віцебска, назіралі наши корреспонденты. Парк 70-годдзя перамогі ў Віцебску, які раз становіцца аб'ектам навядзення парадку. Першыя дрэвы тут пасадзілі 2 гады таму, заклаўшы тым самым не толькі алею, але і суботнюю традыцыю прадстаўнікоў абласной гарадской улады уносіць сваю лепту ў зеляненне вуліц города над Двиной. Уже видно, что это будет замечательное место отдыха для витебчан. Уже сегодня здесь можно видеть много и детишек, и мам с малыми детьми, ну и не только. Поэтому это прекрасно, что вот мы сохранили вот такую территорию и сегодня ее благоустраиваем. Владимир Воробьев будние дни начальник отдела по работе со зваротами громадян у гарвыканкаме. У выходные жыхар города. На чарговы субботник упершыню пришел не один, с 5-годовой дочкой Юлией. Посадили мы тую и сосну. Она уже все это умеет делать, уже на даче помогает. Самый главный помощник папе на даче. Вот. Очень понравилось себе быть на субботнике? Да. За 2 гады тут пасадзілі 150 дрэў, сёння ўпрыгожылі паркавую зону яшчэ 45. Улічваючы тое, што за вокнамі лета акцэнт пры выбары пасадачнага матэрыялу зрабілі выключна на хвойныя пароды, прычым вырашчаныя рукамі віцебскіх зеленгасаўцаў. Сегодня мы садим хвойные, это туи различных пород и сосенки небольшие.
То есть для того, чтобы был ассортимент, чтобы парк играл всеми своими красками. И лиственные деревья, и хвойные деревья, они всегда дополняют друг друга. Акрамя дрэў у агульны пейзаж парка ўпісалася яшчэ і сотня сурфіній, якія будуць радаваць вока гараджан да позняй восені. Віцебскі парк 70-годдзя перамогі стаў неадзіным месцам у вобласці па навядзенні бляску. На рэгіянальны суботнік выйшла каля 260 тысяч жыхароў Прыдзвіння. Плануецца, што заробак ад такой акцыі складзе каля 4 мільярдаў рублёў. Віктор Праліч і Кірыл Кайсберг, навіны Віцебск. Кадровые змены адбыліся ў Віцебскім абласным управленні МНС. Васіль Чэкан, які узначальваў ведомства, указам прэзідэнта Беларусі прызначаны начальнікам дэпартамента па матэрыяльных рэзервах Міністэрства па надзвычайных сітуацыях. Кіраваць абласным управленнем цяпер будзе Алек Ганчароў, які дагэтуль быў першым намеснікам начальніка. На гэтую пасаду ён прызначаны загадам міністра Беларусі па надзвычайных сітуацыях. У пятніцу Уладзімір Вашченка асабіста прадставіў у Віцебску новага кіраўніка выратавальников. Самое главное сегодня работать на упреждение. И вот последние годы у нас тенденция сохраняется по снижению пожаров, по снижению гибели, последствий от них. Но тем не менее, я сегодня говорил, пока эти трагедии происходят, пока люди гибнут, мы должны искать более эффективные способы работы. И самое главное, чтобы они были результативные. Эти годы были очень насыщенные. И вот то, что у нас сделано на Витебщине, основное это то, что мы добились снижения чрезвычайных ситуаций, снижения пожаров, снижения гибели людей. Это благодаря работе не только работников МЧС, но и органов власти, всех субъектов профилактики, всех жителей Витебской области. Я очень благодарен всем, с кем я работал эти годы. Касаемо перспектив на летний пожароопасный период, то все органы подразделения наши уже готовы к этому периоду. Идет слаживание взаимодействия с областными органами власти, с другими службами, которые участвуют в предупреждении, ну и, возможно, ликвидации чрезвычайных ситуаций. Особое внимание это на приграничные территории, поэтому мы здесь организовываем взаимодействие также с работниками и соответствующими службами Псковской, Смоленской области и других приграничных территорий. На Віцебшчыне з афіцыйным візітам на гэтым тыдні пабывала дэлегацыя Пскоўскай вобласці на чале з губернатарам Андрэем Турчаком. На пачатку адбылася сустрэча гасцей з кіраўніцтвам Віцебскага аблвыканкама. На ёй абмеркавалі шляхі далейшага супрацоўніцтва паміж суседнімі рэгіёнамі. Як заўважылі абодва бакі, заключанае ў 1997 годзе пагадненне аб гандлёва-эканамічным, навукова-тэхнічным і культурным супрацоўніцтве мае патрэбу ў абнаўленні. Больш таго, неабходна актыўней развіваць эканамічныя адносіны. Дарэчы, штогадовы тавараабарот паміж Віцебскай і Пскоўскай абласцямі складае каля 50 мільёнаў долараў. Пскоўскія партнёры наведалі прадпрыемствы машынабудавання ў Оршы і азнаёміліся з магчымасцямі прамысловага патэнцыялу Віцебскай вобласці. Тым больш, што вытворцам прыдзвінскага краю ёсць што прапанаваць пскоўскім калегам. Наш промышленный потенциал сегодня способен решать серьезные задачи в различных направлениях, в том числе используя для взаимного нашего сотрудничества в различных направлениях. Вот такой пример приведу, что у нас в свободной экономической зоне Витебске есть два предприятия, которые практически идеально освоили технологию и выпускают уже не отдельное оборудование, а целые комплексы по водоочистке. Острый вопрос у нас стоит по торговле в наших южных районах. Эти вопросы мы также готовы обсуждать на полях уже нашей рабочей, а не протокольной встречи. Есть конкретные предложения, которые мы хотели вам озвучить, и сделать все для того, чтобы продукция витебских предприятий сельхозпредприятий была представлена у нас, но чтобы она была представлена в нормальных санитарных условиях, в нормальных местах торговли. Абноўлены дакумент аб супрацоўніцтве ў розных сферах народнай гаспадаркі паміж Віцебскай і Пскоўскай абласцямі бакі дамовіліся падпісаць падчас правядзення другога форуму рэгіёнаў Беларусі і Расіі, які пройдзе ў верасні ў Вялікім Новгарадзе.
Латвія мае намер прапанаваць беларусам магчымасць пешаходнага пераходу латвійска-беларускай мяжы арганізаваным групам у рамках памежнага супрацоўніцтва. Гэтае пытанне стала ключавым у ходзе пасяджэння Савета еўрарэгіёна «Азёрны край», якое прайшло ў Шаркаўшчыне. Дзелавы фармат сустрэчы сабраў больш за 3 дзесяткі краявых самакіраванняў і раёнаў краін-суседак – Беларусі, Літвы і Латвіі. Віктор Праліч аб выніках пасяджэння. Гэта 33-я па ліку сустрэча краін-удзельніц Савета еўрарэгіёна «Азёрны край». У чарговы раз тут сабраліся для таго, каб падвесці вынікі работы, а таксама намеціць стратэгію далейшага плённага супрацоўніцтва. У ліку галоўных пытанняў, якія былі на павестцы дня, зрабіць даступным пункты перасячэння латвійска-беларускай мяжы пешаходам. Не могли представители на разных семинарах по окружающей среде, предпринимательской деятельности, сельского хозяйства не могли встретиться из-за того, что они договорились встретить своих партнеров на другой стороне границы, а их просто не пропустили пешим ходом. И цель сегодняшнего вопроса обратиться к правительству Республики Беларусь, чтобы организованным группам лиц было бы разрешен пешеходный переход на основании официальных приглашений и конкретный состав групп. Сёння еўрарэгіён «Азёрны край» выдатная пляцоўка не толькі для дзелавога, але і для экалагічнага, турыстычнага і культурнага ўзаемадзеяння. І штогод сферы, як і геаграфія, пашыраюцца. Гэта сустрэча не стала выключэннем. Малітайскае самакіраванне ўвайшло ў склад еўрарэгіёну, Даўгупіл зацікавіўся работай шаркаўшчынскай прафсаюзнай ячэйкі. У вас эти организации очень развитые и сильные, также и у нас, но мы можем учиться друг у друга многому новому, передавать свои какие-то позитивные примеры в вашей стране и перенимать с вашей страны нам. Шаркаўшчына стала 10-м раёнам Віцебшчыны, які ўвайшоў у структуру еўрарэгіёну, прынялі яго год таму. Цяпер гэта рэальны шанец заявіць пра беларускі гарадскі пасёлак на прасторах Еўропы. Надеемся на то, что предприниматели через своих послов краевых дум получат информацию о нашем регионе. Есть возможность потом в дальнейшем обменяться уже какими-то деловыми визитами в плане того, что сделать какие-то совместные общие проекты в плане промышленности, может быть, это сельского хозяйства, может быть, это туристические какие-то проекты. У рамках паседжання Савета дыпламатычны корпус азнаёміўся з патэнцыялам раёна. Госці наведалі мясцовы кансервавы завод, а таксама цэнтральную бальніцу. І не выпадкова. Экспорт медыцынскіх паслуг замежным грамадзянам тут вымяраецца тысячамі долараў. Віктор Праліч, Александр Прыстаўка. Навіны Шаркаўшчына. 30 віцебскіх сем'яў, якія пражывалі ў непрыдатных дамах, справілі наваселле. Ключы ад новых кватэр, пабудаваных у мікрараёне Білева-3, уручыў старшыня віцебскага гарвыканкама Віктор Нікалайкін. Толькі за апошняе дзесяцігоддзе каля 700 сем'яў з непрыгоднага жылля перасяліліся ў новыя дамы. Тэму працягвае Інна Кірыенкава. Іх запаветная мара збылася, яны сталі уладальнікамі новых кватэр. Сям'і Янкушэнкаў, дык наогул каля 2 дзесяткаў гадоў давялося пражыць без бытавых зручнасцяў і комфорту. І вось нарэшце дачакаліся. Мы жили в старом доме, у нас были частичные удобства, ванны не было. Только умывальник, и тот был в нерабочем состоянии. Общий туалет, общая кухня. Сами понимаете, условия были не ахти. А теперь, спасибо нашему горосполкому, нам дают квартиры новые. То есть, конечно, радости нет предела. Малыш уже будет в новых условиях хороших жить, которые действительно достойны мужества. Да. Много лет прожили, лет 20, наверное, прожили в том доме. Вот, поэтому, конечно, мы очень довольны и очень рады. Ура, у меня теперь будет своя комната. Пашчасціла сям'і Веронікі Карэлінай, правда, чакаць давялося менш – 3 гады. Очень рады, очень. У меня ребенку 3,5 года, поэтому нам вообще в тех условиях жить было вообще невозможно. Сейчас дождались. Жыхары 12 дамоў Віцебска, прызнаны непрыгоднымі для пражывання, сталі суседзямі ў новым доме ў мікрараёне Білева-3. Запаветныя ключы яны атрымалі з рук мэра горада. Віктор Нікалайкін запэўніў, што вялікіх нязручнасцяў пры засяленні ў новы дом не будзе. Выполнены сегодня подъездные дороги. Ну, с учетом того, что вводился дом в весенний период, это был февраль-март, строители перенесли на летний период окраску фасада и благоустройство, асфальт во дворе и дорожки. Эти работы буквально в летний период будут выполнены, завершены. Практически все работы по вашему дому будут завершены.
С кожным годом колькасць людзей, якія маюць патрэбу ў адсяленні, скарачаецца. У Витебску застаецца 19 домов, непридатных для проживания. Мы планируем на этот год отселить все дома. А сколько там квартир получается? На сегодняшний день останется еще 75 семей, которых необходимо будет отселить. Усе яны стануць уладальнікамі сваіх квадратных метраў у новым мікрараёне Білева-3. Дарэчы, агульная колькасць жыхароў у 3 мікрараёнах Білева складзе 30 000 чалавек. Інна Кірыенкова, Кирилл Казьбер, Навіны Витебск. Заўтра 11-класнікі здаюць апошні выпускны экзамен. Свае веды выпрабоўваюць каля 6,5 тысяч выпускнікоў сярэдняй школы Віцебшчыны. А больш за 10 000 вучняў ужо здалі экзамены за курс базавай школы. У 9-класнікаў было 3 экзамены, а вось гісторыю Беларусі сёлета перанеслі ў экзаменацыйны спіс 11-класнікам. У іх 4 іспыты. Якія прыкметы на ўдачу ў сённяшняга пакалення школьнікаў, даведаліся нашы карэспандэнты. З самага ранку ля ўвахода ў 3-ю сярэднюю школу Віцебска зусім не шматлюдна. Да пачатку першага дзяржаўнага выпускнога экзамену за курс сярэдняй школы паўгадзіны, а ўсе 11-класнікі ўжо селі за парты. Яны, безумоўна, хвалююцца. Гэтыя іспыты падводзяць вынік усяму іх школьнаму жыццю. Але акрамя атрыманых за гады вучобы ведаў, спадзяюцца выпускнікі і на ўдачу. На удачу булавку заколол под костюм, чтоб не сглазили. Монетку приложил, конечно. В принципе, что сильно не напрягался в день перед экзаменом, примет плохая. Пару памятников обходил, которые придачу приносят. На бацькоўскае ні пуху сёння раніцай Лера Планкіна дала традыцыйны адказ. І амаль кожную хвіліну да экзамену паўтарае пра сябе: усё будзе добра. Аднак рукі ўсё роўна па-здрадніцку дрыжаць. Дзяўчатам цяжэй хаваць эмоцыі. Эмоции вот так вот, и мы не знаем, что делать, подписываем трясущейся рукой, в общем, нервы сдают, родители волнуются, я волнуюсь, и выспаться особо не удалось, но настроение нормальное. Усяго ў 3-й віцебскай школе сёлета выпускаюць 2 11-тыя класы. З 54 вучняў 3 прэтэндуюць на медалі. Настаўнікі перажываюць не менш за дзяцей, хаця для іх экзамены справа звыклая, штогадовая. Экзамен у нас проходит обычно в спокойной, доброжелательной обстановке. Нельзя, конечно, с собой приносить мобильные телефоны. Нельзя пользоваться ими во время проведения экзаменов. Дети у нас люди ответственные, они хотя еще и школьники, но они уже понимают всю степень ответственности, приходят вовремя, готовые. Ну и как бы экзамены — это же все-таки результат целенаправленной работы всего педагогического коллектива, поэтому все проходит в штатном режиме. 9-класнікаў сёлета чакаюць 3 экзамены: матэматыка, руская і беларуская мовы. Па заканчэнні 11 класаў школьнікі праходзяць праз 4 іспыты: матэматыка, замежная мова, руская або беларуская мова на выбар і гісторыя Беларусі вусна. Гэты прадмет сёлета выпускнікі сярэдняй школы здаюць упершыню. Дагэтуль гісторыю здавалі пасля 9-го. Экзаменационная кампания началась для выпускников средней школы. Их на сегодняшний день у нас более чем 6,5 тысяч. Более 10 тысяч учеников базовой школы будут сдавать 3 экзамена. Апошні экзамен 11-класнікі сёлета здаюць 8 чэрвеня. 11-12 ва ўсіх школах пройдуць выпускныя балі. А праз 2 дні пасля гэтага ў вышэйшых навучальных установах Беларусі стартуе уступная кампанія. Вольга Шмархун, Леонид Табула, Навіны, Віцебск. І хоць выпускнікі сярэдняй школы яшчэ не атрымалі атэстаты, на цэнтралізаванае тэсціраванне яны ўжо запісаліся. Выпрабаванне ў вобласці будуць здаваць 29 797 чалавека тэстаў. Такую лічбу агучылі ў рэгіянальным цэнтры тэсціравання. Нязменную пазіцыю сярод прадметаў лідараў па колькасці зарэгістраваных займае руская мова, затым беларуская і матэматыка. Праверыць свае веды абітурыенты змогуць у 6 пунктах правядзення. У абласным цэнтры гэта тэхналагічны універсітэт, універсітэт імя Пятра Машэрава, медыцынскі і ветакадэмія. У рэгіёнах Аршанскі механіка-эканамічны каледж і Полацкі дзяржуніверсітэт. Запуск на ЦТ для прохождения централизованного тестирования будет проводиться строго по паспорту. И практика показывает, что некоторые из абитуриентов начинают отдавать свои паспорта в посольство, прежде всего, для получения виз, и на руках в нужное время у них нет паспорта. Этого делать не надо, потому что такие абитуриенты для прохождения ЦТ допускаться не будут. Обращаю на это очень серьезное внимание, в том числе и родители.
Першымі выпрабаванні пройдуць тыя, хто выбраў для здачы беларускую мову. Іспыты прызначаны на 14 чэрвеня, пачатак у 11 гадзін. Для тых, хто па ўважлівай прычыне не зможа прыйсці на тэсціраванне, з 26 па 29 чэрвеня будзе адкрыта перарэгістрацыя на рэзервовы дзень 2 ліпеня. Дадатковае тэсціраванне пройдзе ў стенах Белдзяржуніверсітэта. Уступная кампанія ў гімназіі завяршаецца ў Беларусі. Жадаючыя паступіць у 5 клас гімназіі 2 чэрвеня напісалі дыктант па рускай мове, 4 кантрольную работу па матэматыцы і 6 чэрвеня дыктант па беларускай мове. У тых, хто паступае ў так званыя творчыя установы адукацыі, будзе яшчэ адзін іспыт – праверка здольнасцяў па асобных відах мастацтва. Рэзервовым днём для школьнікаў, якія прапусцілі экзамен па ўважлівай прычыне, прызначана 10 чэрвеня. Сёлета ўпершыню экзаменацыйныя заданні не толькі аб'яўляюць па тэлебачанні і радыё, а і адпраўляюць у кожную установу адукацыю па электроннай пошце і размяшчаюць на сайце Міністэрства адукацыі Беларусі ў інтэрнэце. Загад аб залічэнні школьнікаў у 5 клас гімназіі павінен быць гатовы не пазней за 12 чэрвеня. Усяго ў Віцебскай вобласці 25 гімназій, з іх 9 у горадзе Віцебску. Тут ходзяць строем і жывуць па статуце, але гэта толькі гульня ў армію. На базе 103-й асобнай мабільнай брыгады ў Віцебску адкрыліся ваенна-патрыятычныя лагеры. Тут школьнікаў з абласнога цэнтра будуць рыхтаваць да службы ва ўзброеных сілах. Сёлета страявую падрыхтоўку за 3 летнія месяцы пройдуць каля 200 хлопчыкаў і дзяўчынак ва ўзросце ад 10 да 17 гадоў. Прадстаўнікі воінскага злучэння таксама прымуць удзел у рабоце 7 ваенна-патрыятычных лагераў на тэрыторыі Віцебскага раёна. Школьнікаў чакае сапраўдны курс маладога бойца, правда, у облегченном варианте. Я планирую в этом лагере научиться стрелять, прыгать с парашютом, чтобы в армии мне это пригодилось. В будущем планируем пойти в армию, пришли посмотреть, как все это происходит. Знакомиться с бытом. Хотелось бы, чтобы в дальнейшем большинство из этих ребят попали служить именно в нашу бригаду, в силы специальных операций, потому что это очень важно. На сегодняшний день вооруженные силы являются очень важным институтом воспитания нашей молодежи. И пройдя эту школу мужества, потом в дальнейшем военнослужащие наши приносят огромнейшую пользу в целом стране. Аб патрыятызме ў 103-й мабільнай брыгадзе не разважаюць, яму тут вучаць. Прычым, як кажуць самі дзеці, такія ўрокі даюцца лёгка. Ваенна-патрыятычны лагер дапамагае выхоўваць сілу волі і надае упэўненасці ў сваіх сілах. Не пакідайце дзяцей адных. З такім заклікам звярнуліся супрацоўнікі абласнога МНС да дзяцей і дарослых у рамках аднайменнай рэспубліканскай акцыі. Па традыцыі мерапрыемствы падобнага характару прымеркаваныя да міжнароднага дня абароны дзяцей. Праходзяць у першыя дні летніх канікул. На свяце, якое з размахам разгарнулася на жывапісным беразе Віцьбы, ратаўнікі правялі конкурсы, гульні, прадэманстравалі свае прафесійныя ўменні і яшчэ раз нагадалі дзецям правілы бяспекі жыццядзейнасці і паводзін у надзвычайнай ситуации. Акрамя таго, школьнікі змаглі пазнаёміцца са спецыяльнай аварыйна-выратавальнай тэхнікай і абсталяваннем. Наша основная цель проведения таких мероприятий – это в первую очередь провести профилактическую разъяснительную работу с родителями, со взрослыми, которые отвечают за безопасный отдых детей, чтобы они не оставляли их одних, чтобы обеспечили активный, интересный им отдых, и чтобы ребенок не был сам предоставлен себе. Ну а вторая цель этой мероприятия – это так, чтобы провести обучающие мероприятия с детьми, повысить их уровень знаний. Сегодня я побывала на мероприятии от МЧС «Не оставляйте детей одних». Сегодня я повторно закрепил то, что нельзя баловаться на водоемах и с огнем. В школе у нас также проходят такие мероприятия по технике безопасности, ведь это нетрудно запоминать такие легкие правила и использовать их в личной жизни. Увесь летні перыяд у месцах адпачынку і дзіцячых лагерах каманды МНС будуць праводзіць падобныя прафілактычныя мерапрыемствы. Узнагарода знайшла героя. Словы падзякі і віншаванні прымаў навучэнец Віцебскага політэхнічнага ліцэя Уладзіслаў Голубоўскі. У красавіку ён выратаваў мужчыну, які тануў у заходняй Двіне. Ні халодная вада, ні нават тое, што хлопец не ўмеў добра плаваць, не стрымалі яго ад імкнення дапамагчы. Геройскі ўчынак маладога віцябляніна адзначаны граматай Рэспубліканскага савета грамадскага аб'яднання «Выратаванне на вадзе» і грашовай прэміяй. Да віншаванняў далучыліся і навучэнцы ліцэя. Для іх учынак Уладзіслава приклад для пераймання. Прогуливался с другом вдоль Двины и услышали крики, что был мужчина, то есть он тонул.
что всплывал. То есть как бы я скинул куртку и решился его вытянуть. Течение было большое. То есть, мне удалось его вытянуть. Он, когда мы вытащили его, был без сознания. То есть вызвали МЧС, скорую, его забрали. Такие случаи не единичные. Где-то в прошлом году, позапрошлом, своими решительными действиями просто посторонние люди, неравнодушные к чужой беде, оказывают своевременную посильную помощь. Купальны сезон яшчэ толькі пачынаецца, а ўжо ёсць першыя ахвяры вады. Толькі за апошнія цёплыя дні на вадаёмах вобласці патанулі 4 чалавекі. Большасць з іх былі ў стане алкагольнага ап'янення. 9 чалавек удалося выратаваць, у тым ліку 6 дзяцей. Чыгунка памылак не даруе. Сумесны комплекс мерапрыемстваў бяспека правялі на гэтым тыдні праваахоўнікі сумесна з чыгуначнікамі. Іх намаганні былі скіраваныя на прафілактыку траўматызму на чыгунцы і дарожна-транспартных здарэнняў на пераездах. З пачатку года на тэрыторыі Віцебскай вобласці пад коламі цягнікоў траўмы атрымалі 7 чалавек. 6 з іх загінулі. Асноўныя прычыны няшчасных выпадкаў – пераход грамадзянамі чыгуначнага палатна ў неўстаноўленых месцах. За гэта прадугледжана адміністрацыйная адказнасць у памеры 2 базавых велічынь. Сёлета да яе прыцягнуты ўжо каля 600 чалавек. Кроме травматизма на объектах транспорта, остается проблема – это профилактика дорожно-транспортных происшествий. За данный период совершено 6 гражданина пострадало. В Полоцком регионе гражданин выехал на запрещающий красный свет, попал под грузовой поезд. С ним находилось еще 3 пассажира. Буквально чудом они стали живы, сам он пострадал, помещен в больницу. Будут проходить совместно рейды с сотрудниками ГАИ на ЖД-переездах. Мы уже привлекли 17 граждан за данный период к ответственности. Иногда водитель экономит буквально какие-то минуты, не хочет дождаться, когда проедет поезд и будет дорога свободна, выезжают на переезды, страдают сами, и также страдают пассажиры, которые следуют в автотранспорте. У ходзе прафілактычнай акцыі «Бяспека» праваахоўнікі сумесна з чыгуначнікамі правялі рэйды, патлумачылі грамадзянам меры бяспекі на чыгунцы. Сёлета самы праблемны ўчастак – чыгуначны перагон Віцебск-Чэпіна-Лужасна. З пачатку года там пацярпелі 2 чалавекі, таму гэтаму напрамку надалі асаблівую ўвагу. Цэлы арсенал зброі канфіскавалі праваахоўнікі. 15 адзінак агнястрэльнай зброі, больш за 700 патронаў рознага калібру і звыш 1 кілаграма выбуховых рэчываў. Комплекс аператыўна-вышуковых мерапрыемстваў праводзіўся на Віцебшчыне на працягу 2 месяцаў. У поле зроку супрацоўнікаў міліцыі трапілі грамадзяне, якія незаконна захоўваюць боепрыпасы, альбо вядуць раскопкі ў месцах баявых дзеянняў часоў Вялікай Адчыннай вайны. Па выніках праведзеных экспертыз да крымінальнай адказнасці могуць быць прыцягнуты 12 чалавек. За незаконнае захоўванне зброі ім пагражае да 7 гадоў пазбаўлення волі. 5 мая сотрудниками 7-го управления ГУБОПИК и ОМОН УВД Витебского облсполкома у жителей города Витебска 70-го года рождения индивидуального предпринимателя по месту жительства обнаружено и изъято двухствольное комбинированное охотничье ружье ИШ-56 или «Белка», также позволяющая производить из него выстрелы мелкокалиберными патронами. В настоящее время также возбуждено уголовное дело, санкция статьи, которая предусматривает наказание в виде лишения свободы сроком до 7 лет. У одного из жителей Витебского района было изъято нарезное оружие с оптическим прицелом, приспособленное для стрельбы патронами калибра 7,62. Проводится экспертиза и решается вопрос о возбуждении уголовного дела в отношении указанного лица. Дарэчы, добраахвотная здача зброі і боепрыпасаў у органы ўнутраных спраў вызваляе грамадзян ад крымінальнай адказнасці. Чарговую наркалабараторыю накрылі ў Віцебску. У ходзе аператыўна-вышуковых мерапрыемстваў па спыненні канала пастаўкі наркатычных сродкаў з Расійскай Федэрацыі праваахоўнікі затрымалі нідзе не працуючага раней судзімага 26-гадовага жыхара абласнога цэнтра. Пры сабе ў яго знайшлі 0,8 грама асабліва небяспечнага наркатычнага сродку гашышу. Кватэра мужчыны была прыстасавана для вырабу псіхатропаў. Аператыўнікі натрапілі тут на спецыяльнае лабараторнае абсталяванне, выявілі цэлы спіс прекурсоров, необходимых для вытворчасці наркотиков. Узбуджена криминальная справа. В ходе обыска съемной квартиры задержанного было обнаружено 25 грамм гашиша, 15 грамм метадона и 4 грамма марихуаны. Вместе с этим в
в ходе обыска было обнаружено и изъято специальное лабораторное оборудование и прекурсоры, которые были предназначены для производства наркотических и психотропных веществ. Гэта першая настолькі буйная лабараторыя па вырабу наркотыкаў, дзейнасць якой праваахоўнікі Віцебшчыны спынілі сёлета. Акрамя таго, з пачатку года супрацоўнікі ўпраўлення па наркакантролі і супрацьдзеянні гандлю людзьмі выявілі 5 памяшканняў спецыяльна прыстасаваных для вырошчвання каноплі. Прыйшло лета, а значыць, самая доўгачаканая падзея года, міжнародны фестываль мастацтва ў Славянскі базар у Віцебску не за гарамі. У гэтым годзе ён пройдзе з 9 па 13 ліпеня. 5-дзённаму святу папярэднічаюць месяцы плённай падрыхтоўкі. Для многіх форум пачынаецца задоўга да афіцыйнага адкрыцця. Падрабязнасці ў нашых карэспандэнтаў. Больш за десятак адборачных тураў, сотні заявак, працяглыя перамовы з выканаўцамі да галоўных падзей фестывалю, конкурсаў арганізатары рыхтуюцца на працягу года. На гэты раз за перамогой у Витебск приедут 42 конкурсанты разных узростов. Представители дирекции побывали в некоторых странах и сами могли убедиться в достаточно высоком уровне подготовки конкурсантов. В конкурсе в отборочном в Литве девушка, которая находится на обучении в Великобритании, специально прилетела, чтобы поучаствовать в национальном отборочном туре. Міжнародны конкурс выканаўцаў эстраднай песні пройдзе ў 3 этапы. Цырымонія ўзнагароджвання пераможцаў упершыню будзе ўключана ў гала-канцэрт урачыстага закрыцця фестывалю. Сёлета галоўнае крэсла ў журы зойме народны артыст Азербайджана Палант Бюльбюль Аглы, а дзіцячага народны артыст России Дмитрий Маликов. Во взрослой категории конкурса есть полуфинал. То есть настолько обостряется борьба буквально здесь уже в Витебске, и в финал выходит только 15 человек. В детском конкурсе все равно 21 конкурсант от начала до конца продолжит победу за звание лауреатов и дипломантов. 24-й по ліку Славянскі базар абяцае быць грандыёзным. У Витебску выступят самые яркие зорки белорусской и замежной эстрады. На сцене летнего амфитеатра отбудутся 18 концертов. Набыть квитки на выступление про сетку интернету можно у любой кропки земного шара. Как никогда рано мы ведь начали продажу билетов, и это себя оправдывает. Потому что мы видим просто проценты продаж. Практически продан билет на Григория Лепса, которого вы очень ждали. Из молодежных программ прекрасно билеты продаются на Европа Плюс ТВ. Колькасць гостей паўночнай столицы ў фестывальныя дні вымираецца тысячамі. У гостиницах у гэты час гарачая пора. Алена Сыч сустракае зорных гостей ўжо 11-й фестываль запар. Прызнаецца, што не па шутках ведае густы і прыхільнасці многіх артыстаў. Работает ресторан, и независимо от фестиваля каждый год стараются внести изменения в меню, что-то изысканное, что-то более интересное. Как правило, наши гости предпочитают белорусскую кухню. Приезжая сюда, в Беларусь, они просят попробовать белорусские драники, какое-то национальное блюдо. Чыгуначнікі Беларусі таксама ўнясуць сваю лепту ў правядзенне фестывалю. На днях стала вядома аб прызначэнні дадатковага цягніка Мінск-Віцебск падчас форуму. Маршрут будзе працаваць з 7 по 15 ліпеня. Час адпраўлення якога дазволіць гасцям атрымаць асалоду ад усіх запланаваных мерапрыемстваў. Віктор Праліч, Марына Романовская, Александр Петровецкі. Навіны Віцебск. Актавую пячатку Ефрасіні Полацкай знайшлі падчас археалагічных раскопак у найстаражытнейшым горадзе Беларусі. Яна праляжала ў зямлі больш за 8 стагоддзяў, тым не менш знаходзіцца ў ідэальным стане. На гэтым тыдні яе прэзентавалі шырокай публіцы. Нашы карэспандэнты аднымі з першых убачылі бясцэнны артефакт. Раскопки велись на территории Спаса Ефросиньевского монастыра. Группа белорусских и российских ученых хотела разгадать задуму зодчага Иоанна. Майстер побудовал Спаса Преображенскую церкву усяго за 30 тыдняў. Побач з фундаментом храма і знайшлі унікальны артефакт – актавую пячатку Ефросіні Полацкай. Менавіта яна сведчыць пра тое, што ў 12 стагоддзі Полацкі манастыр быў не толькі буйным духоўным, культурным, але і грамадска-палітычным цэнтрам. У той час змацоўваць дакументы пячатка, якая пацвярджала іх сапраўднасць, мог только епископ альбо князь. Тому сам факт того, что у Ефросіні Полацкай была своя особистая печатка, уникальный. Отверстие, через которое пропускалась нить. А на обороте можно проследить след, как эта нить проходила. То есть некая неровность в свинце. Пячаткі з імем Ефрасіння ў розныя часы знаходзілі пры раскопках і ў Расіі, і ў Беларусі. Адна з іх захоўваецца ў фондах Нацыянальнага полацкага гісторыка-культурнага музея. Ёсць падобныя і ў прыватных калекцыях па ўсім свеце. Аднак доказаў таго, што менавіта яны належалі Ефрасіні, да гэтага часу няма.
Они могли быть в контексте какой-либо деятельности епископов, которые могли в честь, например, Ефросинии Александрийской скреплять документы такой печатью, и эти печати могли принадлежать, соответственно, епископам. Но вот эта печать бесспорно признана всеми ведущими специалистами не только Беларуси, но и зарубежья, о том, что это действительно вот первая такая вот атрибутированная, доподлинная, известная печать, которой сама преподобная скрепляла при жизни документы и писала от своего имени. Акрамя вучоных у экспедиции удзельнічалі і лепшыя студэнты ВНУ. Дар'я Грыцкевич знайшла дзясятак артефактаў. Менавіта другакурсніца першай знайшла пячатку Ефросіні Полацкай. Земля осыпалась как раз таки на переборке. Я смотрю, что выпала какая-то кругленькая вещь. И сначала мне показалось, что это монетка. Я очень была рада, потому что, наконец-то и моя находка. Но потом, когда я присмотрелась, видела лик святого, то есть я поняла, что это, скорее всего, что-то большее. Унікальную знаходку прадстаўляюць шырокай публіцы якраз напярэдадні дня препадобнай Ефрасіні. Затым артефакт адправіцца на рэстаўрацыю мінімальную. Пячатка захавалася добра, нягледзячы на тое, што праляжала ў зямлі больш за 8 стагоддзяў. Раскопкі на тэрыторыі Спаса Ефрасініўскага манастыра пакуль спынены, але ж па словах археолагаў яны абавязкова адновяцца, паколькі полацкая зямля хавае ў сабе яшчэ шмат нераскрытых таямніц. Інна Кірыенкава, Марына Рамановская, Александра Прыстаўка, Навіны, Полацк. У граніце і бронзе кнігу пад такой назвай прэзентаваў віцебскі краязнаўца Аркадзь Падліпскі. Гэта, па сутнасці, энцыклапедыя помнікаў Віцебска, складзеная па гістарычным прынцыпе. У ёй аўтар расказвае пра помнікі розных часоў, ад кастрычніцкага і даваеннага перыяду да сучаснага, гісторыю іх узнікнення. Усяго помнікаў налічваецца каля 80. Многія адлюстраваны чорна-белымі фотаздымкамі. У сваёй кнізе краязнаўца звяртае ўвагу і на тыя помнікі, якія так і не былі ўстаноўлены і маюць права на існаванне. На думку аўтара, выданне будзе карыснае ўсім, хто цікавіцца гісторыяй горада, і ў першую чаргу экскурсаводам, якія змогуць атрымаць з кнігі шмат карыснай информации. Задумана большая серия книг о витебских памятниках, досках, улицах, площадях, интересных каких-то домах, парках. То есть вот дать такую своеобразную витебскую энциклопедию. Вот это вторая книжка из этой серии. Когда появится следующая, не знаю, но материал готов. А непосредственно этими памятниками я занимаюсь очень давно, потому что, во-первых, с 1969 года я проводил экскурсии по городу, провожу до сих пор еще. И необходимость была, так сказать, знать историю памятников. Но потом уже, работая в обществе охраны памятников, я уже занимался просто уже по долгу службы, что называется. Так что так собралась эта идея, но долгое время я не мог ее осуществить, но вот, наконец, потихоньку задумки выполняются. Пачатак пад такой назвай у Віцебскім мастацкім музеі адкрылася выстава работ вядомага мінскага мастака і скульптара Александра Шапо. Ён аўтар многіх помнікаў і паркавых скульптур, якія ўстаноўлены ў Беларусі, Расіі, Украіне, Літве. Яго графічныя работы знаходзяцца ў Нацыянальным мастацкім музеі Беларусі і музеі сучаснага выяўленчага мастацтва. Александр Шапо жыве і працуе ў беларускай сталіцы. Аднак малую радзіму ніколі не забывае і заўсёды рады падзяліцца сваімі творчымі здабыткамі. На выставу у родны Віцебск Александр Шапо прывёз каля 20 літаграфій, створаных аўтарам за апошнія дзесяцігоддзя. Усе творы ў асноўным прысвечаны жаночым вобразам і аб'яднаны такім паняццем, як пачатак. По моему ощущению, очень трепетное отношение к женщине, к ее внутреннему миру, к ее телесной оболочке, скажем так. И, конечно, женское тело, оно очень притягательно, оно очень пластично, оно прекрасно и совершенно по своей сути. И, конечно, женщина – это начало. То есть женщина, она воплощает собой начало, и, в общем-то, одно из основных тем выставки именно то, что вот и Витебск – это город, в котором началась на жизнь Александра, и, конечно же, женщина, которая его родила, в первую очередь, его мама. Вот тоже. И вообще, вот, получается, любая женщина – это начало, она носит в себе новый мир. Сашу я знал еще вот таким, когда он родился, вот, когда он учился, и когда он делал в Полоцке свой замечательный памятник. Вот. Я был один из инициаторов поддержки его, мы на совете были, и прекрасно был. Меня поддержал полностью весь совет, и Саша вылепил свою замечательную скульптуру святого в Полоцке. Поэтому я думаю, что он замечательный скульптор.
Свет, які придумали мы, выхаванцы студыі дэкаратыўна-прыкладной творчасці Віцебскага цэнтра дадатковай адукацыі дзяцей і моладзі прадставілі на суд гледачоў выніковую выставу. Яна адкрылася ў абласным краязнаўчым музеі і завяршае чарговы навучальны год. У экспазіцыі работы са скуры, паперы, дрэва і іншых матэрыялаў. Сёлета цэнтр адзначыць сваё 20-годдзе. У розных гуртках і секцыях тут займаюцца каля 500 чалавек ва ўзросце ад 6 до 21 года. Прычым старэйшыя выхаванцы наведваюць групы павышанага майстэрства, нават стаўшы студэнтамі вышэйшых навучальных устаноў. Я очень люблю работать с кожей, это как бы интересно, потому что выбиваешь мелкая техника и смотрится это очень красиво в конечном итоге, и как бы, очень интересно само по себе это занятие. Очень много мы уделяем внимания. Это популяризация народного творчества, ремесленничества. То есть во главу угла ставят наши педагоги ставят во главу угла не просто научить ребенка, а знакомить с национальными традициями декоративно-прикладного творчества. Потому что кто, как не мы, наверное, будет нести в подрастающее поколение наши традиции, наши корни и наши истоки. Это очень важная задача, которую ставят перед собой педагоги. На Полаччыне прайшоў трэці этап чэмпіянату Расіі і першы этап чэмпіянату Беларусі па ралі-рэйдах Баха-Беларусь 2015. На шляху да перамогі экіпажам трэба было пераадолець нялёгкі маршрут працягласцю каля 500 кіламетраў. Асноўныя спартыўныя баталіі разгарнуліся на Дрэйтунскім палігоне. Сваё майстэрства экстрэмальнага кіравання дэманстравалі каманды на машынах айчыннага і замежнага аўтапрама. Адреналин, жажда скорости, возможность соревнования. Только как и любого спортсмена. А тем более это технически очень сложный вид спорта, и поэтому достаточно много удовольствия можно получить, участвуя в гонке. У суботу спартыўная грамадскасць нашай краіны адзначыла міжнародны алімпійскі дзень. Да гэтых падзей у Віцебску прымеркавалі шмат мерапрыемстваў, а адкрыў святочную праграму лёгкаатлетычны прабег. У ім прынялі ўдзел сотні школьнікаў, студэнтаў, выхаванцаў спартыўных школ і ветэранаў спорту. За забегам на алімпійскую мілю сачылі і нашы карэспандэнты. Урачыстае адкрыццё спаборніцтваў прайшло на пляцоўцы палаца спорту. З міжнародным алімпійскім днём удзельнікаў прабегу павіншавалі прадстаўнікі нацыянальнага алімпійскага камітэта і мясцовых органаў улады. Весці здаровы лад жыцця на Віцебшчыне ў апошнія гады стала модным, адзначыў дырэктар прадстаўніцтва нацыянальнага алімпійскага камітэта па Віцебскай вобласці Василь Захарович. Занимаются постоянно спортом. Это 20% жителей Витебской области. И в Витебске городе, и в Витебских, во всех районах, и в сельских поселках должно быть больше, чтобы ребенок было доступно. Ребенок мог выйти из дома, побросать кольцо, мяч, поиграть в волейбол. Ветераны мы взяли биты, побросали в городки. Вот это будет очень все для нас здорово. Вот к этому будем стремиться. Пасля гэтага праспект перамогі быў поўнасцю аддадзены ў распараджэнне моладзі. Шанс першымі праявіць сябе выпаў падрастаючаму пакаленню. На пачатку свае спрынтарскія якасці показалі школьнікі. У дзявочым забегу па-за канкурэнцыяй была вучаніца Кіроўскай сярэдняй школы Дар'я Папко. Яна ні секунду не сумнявалася ў перамозе. Бежалось легко, в принципе, только вчера соревнования тоже были. Немного ноги болели, конечно, по асфальту непривычно, но все же хорошо. А вось у забегу юнакоў перамог непрафесійны спартсмен. Вучань 9-й гімназіі Віцебска Арыстарх Данілаў вядзе актыўны лад жыцця і, каб трымаць сябе ў добрай фізічнай форме, адначасова займаецца некалькімі відамі спорту. Спортом профессионально не занимаюсь, поддерживаю футбол, баскетбол, зимой хоккей и так далее. За счет победил чего, это, наверное, сила воли. А потом на старт выйшлі людзі з абмежаванымі магчымасцямі. Праграміст Ілля Аксаментаў упершыню прымаў удзел у лёгкаатлетычным забегу. Пераадолець алімпійскую мілю яму дапамаглі шматлікія трэніроўкі і удзел у розных спаборніцтвах. Уже много лет на коляске, и в любом случае уже организм привык, и все равно как-то пытаюсь поддерживать дома там
тренировки, все остальное это делается. Забег на Олимпийскую милю ў Віцебску пакуль адзін з самых масавых кросаў у вобласці і збірае ён сотню ўдзельнікаў. Раней самым папулярным стартам была эстафета на прызы газеты «Віцебскі рабочы», але і яна спыніла сваю гісторыю. Магчыма, зараз трэба арганізаваць новае спаборніцтва ў выглядзе марафону, якія так папулярны ва ўсім свеце. Як высветлілася, ідэя гэта даволі рэальная. Ну почему нет? Я был в Нью-Йорке, видел этот марафон. К сожалению, не принял участие, но получил очень хороший опыт от его проведения. Почему нет? Витебск – это отличный город, в котором можно проводить великолепные мероприятия. Сергей Мисурагин, Сергей Котов, Новины Витебск. Амаль на працягу дзесяцігоддзя першыя летнія дні ў нашай краіне прысвечаны падрыхтоўцы навучэнцаў спартыўных школ да рэспубліканскай спартакіяды школьнікаў. Зараз на Віцебшчыне праходзяць вучэбна-трэніровачныя зборы і апошнія кантрольныя старты. Аб спаборніцтвах школьнікаў і дарослых спартсменаў у чэмпіянатах краіны больш падрабязна раскажа мой калега Сергей Мисурагин. Прывітанне. Вітаю цябе, Вольга. Рэспубліканская спартакіяда школьнікаў сёлета пройдзе ў Гомелі з 20 па 25 чэрвеня. Зборная каманда Віцебскай вобласці на ёй будзе прадстаўлена як мінімум у 20 відах спорта. На апошняй дамашняй спартакіядзе нашы землякі фінішавалі на 6-м перадапошнім месцы і зараз будуць спрабаваць узняцца вышэй у заліковым пратаколе. Пачну спартыўны агляд з апошніх прыгатаванняў нашых спартсменаў. 10 чэрвеня ў абласным цэнтры стартуе першынство вобласці па боксе сярод школьнікаў. Турнір прэмія спартыўная зала імя алімпійскага чэмпіёна Вячаслава Яноўскага. У адрозненне ад дарослых стартаў на гэтай стадыі спаборніцтвы збіраюць вялікую колькасць юных баксёраў, а значыць, у канкурэнтнай барацьбе спецыялісты сфарміруюць баяздольную каманду. Аналагічны старт чакае мясцовых плыўцоў. 12 чэрвеня ў басейне «Маладосць» яны разыграюць кубак горада Віцебска, што таксама з'яўляецца адным з этапам падрыхтоўкі да рэспубліканскай спартакіяды школьнікаў. Гэта практычна апошні з відаў, дзе спецыялісты яшчэ не вызначыліся з кандыдатамі ў зборную. Прадстаўнікі іншых відаў зараз праходзяць вучэбна-трэніровачныя зборы, каб на піку формы падысці да рэспубліканскіх стартаў. А зараз да іншых падзей. На наступным тыдні ў чэмпіянаце Беларусі па футболе наступіць паўза, звязаная з гульнямі нацыянальнай зборнай. Будзем спадзявацца, што яна пойдзе на карысць у першую чаргу камандзе абласнога цэнтра. Падапечным Сергея Вехцева трэба будзе падрыхтавацца да паядынку з чэмпіёнам Беларусі барысаўскім батэ 18 чэрвеня, а напярэдадні наваполацкі «Нафтан» памерацца сіламі з Днёманам. Тым часам у Віцебску 13 і 14 чэрвеня пройдуць гульні аматарскай лігі па міні-футболе. Турнір сёлета прысвечаны 70-годдзю перамогі ў Вялікай Айчыннай вайне. У аналагічныя тэрміны будуць ладзіцца і спаборніцтвы па пляжным футболе. А завершыць спартыўны тыдзень на Віцебшчыне адкрыты гарадскі тэмпа-турнір па шашках 64 памяці майстра спорту СССР Леаніда Сямёнова. На гэтым, Вольга, у мяне ўсё, я развітваюся з табой. Дзякуй, Сергей. Такім будзе Віцебск спартыўны ў наступныя 7 дзён. Дачны сезон адкрыты. Агароднікі паўночнага рэгіёна майстры вырошчваць не толькі радыскую клубніцы. На іх градках растуць і кавуны, а ў садзе спее вінаград. Але ў кожным рэгіёне ёсць свая брэндавая культура. У глыбокім гэта вішні, а ў Талачынскім раёне бульба. На брэндавай гародніне і садавіне беларусы зарабляюць грошы і, аддаючы даніну павагі дарам прыроды, устанаўліваюць ім помнікі. Нашы корэспандэнты сабралі калекцыю садавін-скульптур Прыдзвіння. Вишни в этом году цвели очень хорошо. Такие были вишни. Все бело-бело. Галина Перапечка признаны ў раёне садавод-аматар. У ліпені вішню здымае кілаграмамі. Кампоты, варэнне, наліўкі. Усю зіму дома сапраўднае вішнёвае багацце. Вишни, это наши глубокие, очень славятся. И в Минске приезжают к нам с вишень со всей даже Беларуси. Вось і яна, любімая ягада глыбачан. Помнік вішні адкрылі 2 гады таму ў дні правядзення фестывалю, зноў-такі вішнёвага. У нас по городу очень распространено со времен Наполеона, который сказал, побывав в Глубоком, что я бы сделала с этого города один из лучших городов, ну, тогда Великого княжества Литовского. С тех пор ходит идея, что Глубокое должно быть хоть чего-то на столицей. Вот мы решили, что мы будем вишневой столицей. Из Симферополя сами, вот, но в Бахчисарае, например, есть у нас памятник, даже целая стела, вот, она примерно 3-метровой высоты, есть там памятник с виноградом, вот, о том, что Бахчисарайский район, он богат на виноградники, на винодельчество.
Сікораўскі яблык. Гэтая скульптура сустракае наведвальнікаў у музеі вядомага беларускага селекцыянера-самавучкі Івана Сікоры. У мясцовым садзе, што не дрэва, то музейны экспанат. Сікора – аўтар 500 гатункаў яблык, каля сотні груш, разнастайных відаў сліў, ружаў, а выведзены ім махровы бэз упрыгожваў кветнік пісьменніка натураліста Михаіла Прышвіна. Мясцовыя жыхары гэтую скульптуру лічаць сімвалам сямейнага дабрабыту. А вось аб багаці і грашовым дастатку патрэбна прасіць у помніка агурку ў Шклове. Яго ўстанавілі насупраць рынку. Упэўненыя ў яго магічнай сіле гандляры да бляску адшліфавалі кошык. Говорят, если хочешь стать богатым, нужно потереть о карман с денежкой. Да, вот если лукошка там у него с огурцами, если удача, успех, там, карьерный рост, то нужно это потереть. Тут у кожным двары цяпліца. Смак шклоўскіх маласольных гуркоў ведаюць нават у Парыжы. Чесночка, укропчика и огурчик чик-чик-чик. В мешочке поболтал. 20 минут и малосолка готова. У Кемераве скульптура капусты, у Адесе апельсина, у Херсоне гарбуза. Усяго па свеце вітамінных помнікаў набярэцца некалькі дзясяткаў, бо нават у век высокіх тэхналогій не абысціся без такіх важных прадуктаў з градкі. Інна Кірыенкава, Вольга Маслоўская, Андрэй Ястрабаў, навіны Віцебск. Для кагосьці дача лепшы адпачынак, а хтосьці аддае перавагу марскім курортам. Дарэчы, летні водпуск з панядзелка і да канца чэрвеня чакае мяне. Мы развітваемся ненадоўга. Весці штотыднёвую выніковую праграму навін у гэты час будзе моя калега Юлія Устінова. Усім жадаю толькі добрых навін. Гэта была інфармацыйная праграма «7 дзён». Глядзіце нас у наступную нядзелю на тэлеканале «Віцебск».